Падрабязнасці разгрому сеткі з большым 200 махляроў, якія абдзіралі беларусаў да ніткі. Новаўвядзенне ад банкаў, жудаснае ДТЗ на Гарадзеншчыне, забойства ў Мазыры. У Беларусі ідзе вясна, але зіма адбіваецца. Вітаю сябры, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Рушым. Лабавое сутыкненне пад Зэльваю на Гарадзеншчыне. Сёння раніцаю 39-гадовы кіроўца Volkswagen не справіўся з кіраваннем, выехаў на сустрэчную паласу і ўрэзаўся ў грузавік. Удар прыйшоўся на левы бок легкавіка. У выніку кіроўца і ягоны 31-гадовы пасажыр шпіталізаваныя з траўмамі рознай ступені цяжкасці. 18-гадовы кіроўца грузавіка не пацярпеў. Сталічныя сілавікі хваляцца ліквідацыяй найбуйнейшай у гісторыі незалежнай Беларусі сеткі махлярскіх кол-цэнтраў. Маўляў, з 2024 года вялі сістэмную распрацоўку і ў выніку здзейснілі адначасовыя затрыманні ў 4 офісах і на месцах жыхарства фігурантаў. Махляры стварылі больш за 800 фальшывых сайтаў пра інвестыцыі ў фэйкавыя фінансавыя кампаніі, на якіх абяцалі карыстальнікам высокі даход. На падробленых платформах адбывалася імітацыя паспяховага гандлю, а ахвяраў пад рознымі падставамі прымушалі ўносіць новыя сумы. Кол-цэнтры падманвалі карыстальнікаў цягам 7 год. Падчас аперацыі сілавікоў на працоўных месцах былі 192 чалавекі, яшчэ 22 затрыманыя ўдома. 55 кіраўнікоў і найбольш актыўных удзельнікаў узялі пад варту. Падчас ператрусаў сканфіскавалі тэхніку, дакументы, больш за 700 000 рублёў, 11 аўтамабіляў. Арыштавалі рахункі, на якіх было звыш $1 мільёна США. Арганізатары, як сцвярджаецца, надавалі шмат увагі канспірацыі, абароне звестак, пры наборы працаўнікоў правяралі кандыдатаў на паліграфе. Пацярпелымі ад махляроў прызнаныя больш за 1000 грамадзянаў. Усё б і добра, але застаецца пытанне, чаму ў дзяржаве з татальным кантролем усяго такая махлярская структура магла свабодна дзеяць гадамі. У сваю чаргу беларускія банкі ўзмоцняць абарону ад кібермахляроў. З 1 ліпеня сёлета ў Беларусі пачнуць дзеяць адзіныя стандарты бяспекі для ўсіх банкаў. Паводле намесніка начальніка ўправлення абароны інфармацыі Нацбанку Дмітрыя Курылы, банкі мусяць увесці сесійны і транзакцыйны антыфрод. Сістэма будзе аналізаваць паводзіны кліента ўжо пры ўваходзе ў мабільны дадатак, спосаб аўтарызацыі, час і прыладу. Калі дзеянні будуць выглядаць нетыповымі, ад кліента запатрабуюць дадаткова пацвердзіць аперацыю або прыпыніць яе. Акрамя таго, запрацуе механізм лічбавага адбітку прылады. Калі гаджет трапіць у чорны спіс як скампраметаваны, правядзенне аперацыяў будзе немагчымым. У Нацбанку падкрэсліваюць, што вызначальны фактар абароны – пільнасць саміх карыстальнікаў. Падрабязнасці на сайце Белсату. Выглядае, што ў Берасцейскай вобласці ведаюць, як узняць нараджальнасць. Сакрэтам з журналістамі падзяліўся старшыня аблвыканкаму Пётр Пархомчык. Хто б мог падумаць, але стаўку трэба рабіць на ўмацаванне інстытуту сям'і праз развіццё сацыяльнай інфраструктуры і фінансавае падтрыманне. Паводле Пархомчыка, вызначальная захада – гэта пашырэнне сеткі ясляў. Маўляў, гэта дапаможа мамам раней выходзіць на працу, а сем'ям адчуваць сябе больш упэўнена. Таксама абяцаюць ствараць камфортнае і даступнае асяроддзе для выхавання дзяцей. Дадатковыя яслі – гэта, безумоўна, добра. Аднак статыстыка ж пакуль даволі адназначная. Беларускі ўсё часцей выходзяць замуж і нараджаюць пазней. Нярэдка сумяшчаюць мацярынства з кар'ераю. На жаданне ці нежаданне нараджаць уплывае мноства фактараў, у тым ліку эканамічны стан у дзяржаве і пачуццё бяспекі для сябе і будучага дзіцяці. А вось менскіх чыноўнікаў дэмаграфія не пужае. Недалёку ад цэнтра сталіцы пабудуюць буйны жылы квартал на тэрыторыі плошчай 112 гектараў. У ваколіцы велазаводу для гэтага задзейнічаюць участак у межах партызанскага праспекту і чыгункі Менск-Масква. Згодна з планам, двухпавярховыя дамы, пасляваенныя забудовы і частка вытворчых тэрыторыяў ідуць пад знос. На іх месцы маюць з'явіцца шматпавярховікі і новая інфраструктура. Будаўніцтва пройдзе ў два этапы да 2030 і 35 гадоў. На першым этапе плануюць здаць каля 1000 кватэраў. Агулам жа ў мікрараёне павінны з'явіцца 2650 новых кватэраў і 16 000 чалавек, якія будуць у іх жыць.
Для жыхароў пабудуюць школу на 1020 месцаў, дзіцячы садок, грамадскі цэнтр, а таксама крамы і медустановы. Сябры, у сайту Белсату з'явілася люстэрка. Такім чынам нашу старонку можна адкрываць у Беларусі без VPN. У радку пошуку набіраеце kucharybу.it ці проста адскануйце QR-код на вашым экране. Рэжым пачаў масава блакаваць інтэрнэт-старонкі медыяў падчас пратэстаў 2020 года. Тады пад забарону трапілі старонкі больш як 40 незалежных медыяў, у тым ліку і нашае. Сябры, без VPN заходзіць на сайт Белсату зрабілася прасцей, але ў любым выпадку сачыце за сваёй бяспекаю. Белсат у Беларусі прызнаны экстрэмісцкім фармаваннем, таму закрывайце ўкладкі, чысціце гісторыю пошуку і браўзеру. Бо умоўны амапавец, які запатрабуе ваш тэлефон для правярання, не будзе разбірацца, якім менавіта чынам адкрытая старонка Белсату. У Польшчы затрымалі 4 беларусаў і 2 палякаў. Паводле нацыянальнай падатковай службы яны спрабавалі пераправіць праз Беларусь у Расею абсталяванне для вытворчасці кампанентаў, патрэбных для збору баявых дронаў. Раней мытна-падатковыя органы спынілі незаконную пастаўку тэхнікі для аўтаматызацыі вытворчасці інтэгральных схемаў. Затрыманым выставілі абвінавачванні ў парушэнні санкцыйнага заканадаўства, махлярстве і валютных злачынствах. 3 фігурантаў узялі пад варту, астатнім прызначылі нагляд паліцыі, маёмасны заклад і забарону на выезд з краіны. Падчас ператрусаў сканфіскавалі каля 400 000 злотых, гэта каля 112 000 долараў у эквіваленце. Між тым у Беларусі, паводле звестак Белсату, звольнілі дырэктара навукова-вытворчага цэнтру беспілотных сістэмаў Юрыя Яцыну. Афіцыйнага пацверджання няма, аднак на прадпрыемстве адмовіліся злучыць журналістаў з кіраўніком. Паводле крыніцаў, рашэнне прыняў старшыня прэзідыуму Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі Уладзімір Каранік падчас справаздачы Яцыны. Кіраўніка цэнтру вінавацяць у фальсіфікацыі дакументаў, недакладных справаздачах і фінансавых праблемах прадпрыемства. Дапрацаваць яму дазволілі да канца лютага. НПЦ, створаны ў 2016 годзе, распрацоўвае беспілотнікі для войска і экспарту. Аднак, нягледзячы на гучныя заявы, серыйная вытворчасць застаецца абмежаванаю. Раней Лукашенка крытыкаваў гэтую сферу, маўляў, краіна топчацца на месцы і не мае поўнага цыклу вытворчасці. Жах у Мазыры. Паводле выдання Мазыр Ньюс, мясцовы жыхар чарговы раз прыклаўся да чаркі і пры дзецях напаў з нажом на жонку. У выніку маці 4 дзяцей памерла ў іх на вачах. Вядома, што сям'ю ўжо прызнавалі як тую, што у сацыяльна небяспечным становішчы. Да бацькі ўжываліся захады прафілактыкі праз алкагалізм. Таксама мужчына прыцягваўся да адміністратыўнай адказнасці за пабоі, а ў красавіку летась на яго завялі крымінальную справу за прычыненне лёгкіх цялесных пашкоджанняў жонцы. Цяпер забойцу пазбавілі бацькоўскіх правоў, 4 дзяцей, найменшаму з якіх усяго 3 гады ў прытулку. Каб любіць Беларусь нашу мілую, трэба ў розных краях пабываць. Разумею цяпер, чаму з выраю жураўлі на палесе ляцяць. Сябры, вясна блізка, сёння каля берасця заўважылі першыя чароды жураўлёў і гусей, якія вяртаюцца ў Беларусь. Халады, аднак, яшчэ трымаюцца. Напрыклад, заўтра ў Менску будзе марозна. Уначы і раніцаю горад апынецца пад уплывам скандынаўскага антыцыклону. Без ападкаў праяснення стане больш. Уначы да мінус 11 градусаў. Магчымая галалёдзіца. Будзьце ўважлівыя. Сябры, на гэтым усё. Давайце разам пашыраць прастору незалежных і аператыўных навінаў. Стаўце лайк гэтаму відэа, падпісвайцеся на канал Белсат Нау, калі бяспечна. Чытайце старонку Белсату, у тым ліку заходзьце на люстэрка нашага сайту без VPN. Акрамя гарачых навінаў, там шмат цікавай аналітыкі. Да пабачэння!